Не менш за 3 шахады заляталі раніцай у Беларусь. Дроны ішлі курсам на Брагін і Асарэвічы. Узброеныя сілы Беларусі авіяцыю не падымалі. Вітаю, шаноўнае спадарства. У першы дзень лютага з вами Вітаўт Сіўчык. Запрашаю на аб'ектыў. Навіна дня. Паліна Шарэнда-Панасюк на волі. Гэта чалавек, які таксама такі прыклад стойкасці. Усё больш роўнасці. Белстат адсправаздачыўся пра значнае скарачэнне розніцы ў заробках мужчынаў і жанчын. Я в целом бы доверял этой цифре Белстата. Паўзучы рускі мір. Расія стварае ў Беларусі свае арганізацыі. Не думаю, што беларусам гэта будзе вельмі цікава. Пасля 4 гадоў і 1 месяца здзекаў і катаванняў. Паліна Шарэнда-Панасюк на свабодзе. У палітзняволенай скончыўся яе 4-ты тэрмін. Навіна аб вызваленні берасцейкі ўзрадавала беларусаў, якім неабыякавы лёс палітвязняў. Тэму працягне Алесь Залеўскі. Сёння самы лепшы дзень. Паліна на волі. Падзяліўся навіной на сваім фэйсбуку муж ужо былой палітзняволенай Андрэй Шарэнда. Грамадская дзеячка з Берасця мелася выйсці на волю яшчэ летась у траўні. Паліна адбыла асноўны тэрмін зняволення 2,5 гады за нібыта гвалт у дачыненні міліцыянта і зневагу Лукашэнкі, а таксама 2 дадатковыя тэрміны, шторазу 1 год, дабаўленыя судом нібыта за злоснае непадпарадкаванне адміністрацыі папраўчай установы. Я потребовала, чтобы процесс велся на равных правах. Ты уже знаешь, когда у тебя заканчивается по приговору срок, что ты должен выйти. И волнение начинается за несколько месяцев до такой степени сильное. Ты понимаешь, что ты можешь выйти, а можешь и не выйти. И когда в последний момент ты понимаешь, что нет, все твои надежды, все твои мечты увидеть родных, близких, вот о чем ты думаешь постоянно, и это все обламывают просто вот, потому что так захотелось. Это страшный удар, конечно, по психике, это очень страшный удар, а на этот удар вынесла дважды. На знак пратэсту супраць катаванняў Паліна Шарэнда-Панасюк у СІЗА напісала заяву аб адмове ад беларускага грамадзянства. У выніку жанчыну двойчы этапавалі на псіхіятрычную экспертызу ў навінкі. Пасля накіравання ў гомельскую жаночую калонію кідалі ў ШІЗА. Паліна фактычна заставалася ў рэжыме інкамунікада. Толькі праз сукамерніц даходзілі звесткі пра рэзкае пагаршэнне стану здароўя, абвастрэнне хранічнага панкрэатыту. У кожнай калоніі такое, не толькі ў жаночых, таму нам варта разумець, для чаго. Гэта для того, каб падавіць асобу, для того, каб гэты чалавек не думаў ні аб чым іншым, акрамя таго, каб выжыць. Гэты чалавек, які таксама такі прыклад стойкасці і таго, што сістэма намерваецца зрабіць і хоча зрабіць гэтымі людзьмі, якія супрацьстаяць ёй або выразілі сваё сваю прынцыповую пазіцыю. Пад допісам мужа аб вызваленні Паліны сотні каментароў ад звычайных і вядомых у свеце беларусаў. Дамінуе настрой радасці і палёгкі, хоць сотні беларускіх жанчын застаюцца за кратамі за свае погляды. Занепакоенасць жорсткім абыходжаннем з жанчынамі ў зняволенні днямі выказалі нават эксперты ААН. Улады ж вызваляюць вязняў хвалямі і малымі групамі. За апошнія паўгода такім чынам выйшлі на свабоду каля 300 чалавек. Што праўда, і рэпрэсіўны канвеер не спыняецца. Мы за 2 гэтых месяцы ідэнтыфікавалі больш за 220 чалавек, якія былі арыштаваны па крымінальных артыкулах, і больш за 300 судовых паседжанняў па крымінальных артыкулах таксама адбылося. Гэта значыць, што людзі атрымалі свае выракі. Сярод апошніх судоў ужо 3-ці працэс над шматдзетнай маці Юліяй Лафтановіч, якая і так утрымліваецца за кратамі больш за 3 гады. Балазе муж быў вызвалены раней. Паліну Шарэнду-Панасюк дома, апроч мужа, чакалі 2 сыны. Алесь Залеўскі, Белсат. Голас беларусаў гучыць на высокім міжнародным узроўні. Координацыйная рада ўпершыню ў гісторыі прадставіла нашу краіну на сесіі парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Пра практычныя вынікі працы ў Страсбуры распавяла кіраўніца дэлегацыі дэмакратычнай Беларусі ў ПАРЭ Аляксандра Мамаева. Перш за ўсё, гэта не прызнанне выбараў, замест гэтага прызнанне дэмакратычных структур, і там дакладна пералічана, што гэта офіс Святланы Ціханаўскай, аб'яднаны пераходны кабінет і коардынацыйная рада, як выбарны орган прадстаўнічы дэмакратычных сіл Беларусі. Там таксама вельмі шмат іншых таких
заяваў і заклікаў да ўсіх парламентаў, напрыклад, выконваць люксембургскія рашэнні, гэта была рэзалюцыя парламенцкай асамблеі, палегчыць уезд беларусаў у еўразвяз і пытанне легалізацыі, абарона мовы, нацыянальнай ідэнтычнасці. Гэта адказнасць рэжыма Лукашенка, падтрымка рэферал Літвы ў міжнародны крымінальны суд. Гэта спыненне транснацыянальных рэпрэсій, то есть пераследу беларусаў за мяжой і таксама рэпрэсій ў краіне, вызваленне ўсіх палітычных вязняў. Белстат рапартуе, разрыў у заробках беларускіх мужчынаў і жанчын стаў рэкордна нізкім. Каб атрымаць паказчык, ведомства выкарыстала новую методыку апрацоўвання звестак. Кацярына Гардзеева высветліла, агучаныя лічбы адлюстроўваюць толькі частку праблемы. Розніцу ў аплаце працы беларускіх мужчынаў і жанчын летась склала ўсяго 6%, кажа старшыня нацыянальнага статыстычнага камітэту Інна Мядзведзева. Калі верыць звесткам, цяпер паводле роўнасці заробкаў Беларусь займае 4-е месца сярод краінаў Еўропы. Вышэй у топе Італія, Румынія і Бельгія. Зрэшты, лічба адлюстроўвае толькі так званы нерастлумачаны разрыв. Если бы женщины выбирали в жизни все то же самое, что мужчины, получали бы такое же образование, шли работать в такие же профессии, в такие же сферы, то вот все равно по статистике они получали бы на 5,8% меньше зарплаты. Это то, что называется необъясненный разрыв, ну или можно его так еще назвать плохим разрывом. Растлумачны ж разрыў заробкаў, прычыны якога чыноўнікі ведаюць, але не могуць знівеляваць, складае больш за 20%. Сярод прычынаў дыспрапорцый сферу, у якіх традыцыйна працуюць беларускія жанчыны. Найчасцей гэта галіны з нізкімі базавымі стаўкамі, такія як адукацыя ці медыцына. Але і там кіроўныя пасады пераважна займаюць мужчыны. Стрымлівае кар'ерны рост нашых суайчынніц ціск хатніх абавязкаў. Паводле справаздачы Global Gender Gap беларускі выдаткоўваюць на дагляд дому ўдвая больш часу, чым мужчыны. Той час, які жанчыны займаюцца хатняй справай ці дзецьмі, менш часу на прафесійнае развіццё. Яны маглі бы дазволіць сабе дадатковае навучанне, нетворкінг, або працаваць звышурочна, альбо нейкія там канферэнцыі, на гэта ўсё няма часу. Мацней за ўсё дыспрапорцыю ў заробках бачная ў высокааплатных сектарах. Гэтак, паводле Белстату, у фінансавай і страхавой сферах мужчыны атрымліваюць на траціну больш за жанчын. У галіне інфармацыйных тэхналогіяў летась гэты перакос склаў 41%. У нас считается, что специальности математические, там, программистские, физические, это все больше для мужчин. Такой сексизм и в университетах, когда, соответственно, такие же практики, они исповедуются идеи и среди преподавателей, которые могут считать, что, опять же, там, математический факультет, он не для женщин. Рэальнае становішча беларускіх жанчын выкрываюць іншыя звесткі Global Gender Gap. Аўтары дакументу улічылі доступ беларускіх жанчын да рынку працы і адукацыі, ды магчымай цяжкасці на кар'ерным шляху. Гэтак у рэйтынгу гендернай роўнасці Беларусь заняла 55-е месца. Вышэй за нашу краіну Сурынам ды Танзанія. Таксама у нас ёсць дыскрымінацыя на рынку працы, у тым ліку паводле ўзросту. Вось мацярынства ёсць такія мы у гендерных даследаваннях лічым штрафам за мацярынства. Ну і наконт сямейнага статусу таксама ёсць дыскрымінацыя. Пры гэтым менавіта жанчыны робяць асноўны ўнёсак у айчынную эканоміку. Больш за 84% беларусак працоўнага ўзросту маюць сталую працу. Сярод мужчынаў гэты паказчык ніжэйшы. Большая частка працоўных жанчын сумяшчае кар'еру з гадаваннем непаўналетніх дзяцей. Кацярына Гардзеева, Белсат. Расія працягвае агрэсію супраць Украіны. Прынамсі 7 чалавек загінулі, 14 пацярпелі ад удару па жылым доме ў Палтаве. Яшчэ 2 асобы былі забітыя сёння на Херсоншчыне праз скідванне боепрыпасаў з беспілотнікаў. А ў Адэсе напярэдадні ў выніку расійскай атакі былі пашкоджаныя каля 15 помнікаў архітэктуры. На Палтаўшчыне ж абвесцілі 3-дзённую жалобу па загінулых. Каля 8 раніцы вораг здзейсніў удар па Палтаве. Зруйнаваны адзін пад'езд будынку.
Тым часам напярэдадні дзяржаўны сакратар ЗША Марк Рубіо у інтэрв'ю NBC News заявіў, што прэзідэнт Расіі Владзімір Пуцін адказны за зверствы і жахлівыя рэчы, якія адбываюцца падчас расійскага ўварвання ва ўкраіну. Разам з тым галоўны амерыканскі дыпламат зазначыў, вайна павінна скончыцца. Марко Рубіо назваў няшчырымі суджэнні, што Украіна можа вярнуць Крым і адкінуць Расію ў стан, у якім яна была перад 2014 годам. Групоўка «Хамас» вызваліла яшчэ 3 ізраільцянаў, захопленых падчас тэрарыстычнай атакі 7 кастрычніка 2023 года. Узамен за гэта Ізраіль вызваляе 183 палестынцаў, у тым ліку 18 чалавек, асуджаных на пажыццёвае зняволенне. Ізраільскія закладнікі ў палоне Хамасу правялі амаль 1,5 года. Сярод вызваленых сёння людзей 54-гадовы Афір Кальдерон, 65-гадовы Кіт Сігел і 35-гадовы Ярден Бібас. Яго выкралі з кібуцу разам з 2 малымі дзецьмі і жонкаю, але ў сектары Газа сям'ю раздзялілі і трымалі асобна. Родныя не ведаюць, ці выжыла жонка закладніка Шыры Бібас, а таксама ці жывыя 4-гадовы Арыэль і 10-месячны Кфір. Гэта як у спісе Шындлера. Мы чакаем, каб пабачыць, хто з нас будзе, хто выжыве, а хто не. І, на жаль, мы гаворым пра маю стрыечную сястру Шыры і 2 малых дзяцей. Яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. А пакуль ва ўкраіне трывае вайна, Расія спрабуе пашыраць свае ўплывы ў Беларусі. Аматары расійскай культуры ствараюць у Менску маскоўскае зямляцтва. Дзейнасці крамлёўскіх арганізацыяў прыгледзелася Наста Печанькова. Расійскі дом Садко «Наша Русь». І гэта далёка не поўны пералік расійскіх арганізацыяў, што цягам апошніх гадоў, як грыбы пасля дажджу, паўстаюць у Беларусі. Цяпер у нашай краіне налічваецца мінімум 30 бастыёнаў рускага міра. І, здаецца, гэтая лічба будзе толькі расці. Днямі пра стварэнне чарговага прарасійскага аб'яднання заявілі ў Доме Масквы. Арганізацыя «Маскоўскае зямляцтва», што больш падобная на клуб настальгіі па Савецкім Саюзе, будзе вывучаць гісторыю імперскай сталіцы, а таксама праводзіць літаратурныя вечары, канцэрты і выставы, звязаныя з расійскай спадчынаю. Пакуль мы бачым, што ў Доме Масквы сабралося дзясятак бабулек на установачную канферэнцыю, якая патрэбная, каб па выніку яе падаваць дакументы на рэгістрацыю арганізацыі. Нават пакуль не бачна, ці будзе якая дзейнасць, ці будуць гранты расійскія, ці уласна зарэгіструюць гэтую арганізацыю. Маскоўскае зямляцтва, акрамя Расіі, працуе яшчэ ў шэрагу краінаў, сярод якіх Турцыя, Алжыр, Нямецчына. Падобныя зямляцтвы існуюць і на акупаваных тэрыторыях Украіны, у Луганску і Данецку. Для прапаганды рускага міра аб'яднанне выкарыстоўвае моладзь. Тое ж, дарэчы, плануюць рабіць і ў Беларусі. Не думаю, што беларусам гэта будзе вельмі цікава, але калі у гэтай арганізацыі будзе добры бюджэт, яны змогуць арганізоўваць, напрыклад, экскурсіі у Маскву ці ў расійскія гарады, то народ туды паваліць валам, асабліва калі гэта будзе бясплатна, толькі з-за таго, што беларусы не могуць нікуды больш выехаць. Не менш цікавы і цэнтр, на базе якога будзе дзеяць зямляцтва. Дом Масквы паўстаў у 2009 годзе, і калі спачатку задумаўся як месца для культурніцкіх імпрэзаў і бізнес-сустрэчаў, то цяпер мае відавочна прапагандысцкую функцыю. Між іншага, там штогод адбываюцца дні Крыму, а летась прайшоў вялікі канцэрт, прысвечаны, цытата, вызваленню Донбасу. Праблема, я б сказаў, не ў тым, што працуе Россупрацоўніцтва. Працуе, такія ў іх мэты, прасоўваць свой софт-пауэр. Праблема ў тым, што не працуюць ніякія іншыя арганізацыі, якія працуюць з іншым софт-пауэрам, будь то украінскі інстытут, ці нямецкія фонды, ці любыя еўрапейскія фундацыі і інстытуты. Актыўна распаўсюджвае расійскую культуру ў Беларусі і расійскі дом. Яго філіялы, апроч Менску, ёсць у горадні, Берасці і Гомлі. Апошні актыўна займаецца дапамогай расійскім жаўнерам, раздае дзецям пуцёўкі ў анексаваны Крым і заклікае беларускую моладзь паступаць у расійскія ВНУ. Калі
унутры Беларусі не будзе падтрымкі сваёй уласнай культуры, просто мы прыйдзем да таго, што гэтыя беларусы, якія з'язджаюць у Расею, могуць там застацца і ніколі не вярнуцца, ці вярнуцца з тымі ж прарасейскімі ідэямі і ідэямі рускага свету. Тым часам рэжым працягвае пераследаваць няўрадавыя прабеларускія арганізацыі. Цягам апошніх гадоў на загад Лукашэнкі ліквідавалі больш за 1800 НДА, што займаліся пытаннямі правоў чалавека, адукацыі, экалогіі і паляпшэння інфраструктуры. Вынішчана такая праслойка тых, хто мог адпавядаць на людскія інтарэсы. Да каго людзі маглі прыйсці са сваімі праблемамі, якія не вырашаюць чыноўнікі. Таму зараз цалкам зачышчанае поле, і людзі неактыўныя, людзі не ўцягнутыя ў грамадскае жыццё. Тым больш, што за ініцыятыву можна трапіць за краты ці атрымаць буйны штраф. Гэтак летась беларуса затрымалі за відэа разбітых дарог у тыктоку, а жыхарку Менскай вобласці звольнілі з працы за скаргу на заражанае блохамі жытло. Наста Печанькова, Белсад. Аўтапрабег, пешы паход, мітынг і прадстаўленне рэканструктараў. На Падляшшы ў гадавіну пачатку паўстання 1863 года ў Літве і Беларусі ушанавалі памяць Кастуся Каліноўскага. Дзясяткі чалавек з бел-чырвона-белымі сцягамі наведалі мясціны, звязаныя з нацыянальным змаганнем, у тым ліку родную вёску кіраўніка паўстання Мастаўляны. Ушанаванне памяці беларускага нацыянальнага героя Канстанціна Вінцэнта Каліноўскага, вядомага нам як Кастусь Каліноўскі. Гэта чалавек, які фактычна запаліў той агонь, які гарыць у сэрцах беларусаў ужо шмат дзесяцігоддзяў, амаль аж другое стагоддзе. Гэта чалавек, які стаіць у вытоках зараджэння беларускай палітычнай нацыі. Менавіта сёння, па ту дату, паўстанне пачалося на тэрыторыі менавіта было Вялікае княства Літоўскае, сённяшняй Рэспублікі Беларусь і адпаведная Літоўскай Рэспублікі. Польша паўстанне пачалося раней. А гэтая дата звязана менавіта з нашым кантэкстам. Сёння в Беларусі як нікому трэба задумацца о сваёй незалежнасці. Мы зараз амаль акупаваны Расіяй, і мы павінны памятаць сваіх нацыянальных герояў. Спадарства, а ўжо зараз наша сталая рубрыка «Белсад онлайн», у якой мы прэзентуем працу нашых калегаў з іншых рэдакцыяў Белсату. Гэтак, расійскія ракеты пад Мазыром цяпер відаць з космасу. Пасля абнаўлення мапаў ад Apple можна пабачыць ракетныя сістэмы і іншую вайсковую тэхніку на старым аэрадроме каля вёскі Вялікі Бокаў. Фотаздымкі апублікавалі і нашыя калегі з інтэрнэт-старонкі Белсад.eu. На фото за аэрадрому відаць радары, ракетна-пускавыя сістэмы, адкрыты склад боепрыпасаў, імаверна, ракетаў для С-300 ці С-400, а таксама мноства схаваных у хвойніку аб'ектаў. Прынамсі 8 пускавых сістэмаў, вайсковая тэхніка і намёты. Здымкі на мапе зробленыя летам 2024 года. Верагодна, гэтая тэхніка дасюль застаецца пад Мазыром, бо пра вываз узбраення не паведамлялі ні мясцовыя жыхары, ні маніторынгавая група «Беларускі гаюн». Час дыктуе свае правілы. Ва ўкраіне з'явіўся новы від турызму – ваенны. Адмыслоўцы збіраюць групы з ахвочымі пабачыць месцы баёў і жахаў вайны. Кошт такой экскурсіі складае 250 еўраў. Відэа з незвычайнага турыстычнага маршруту на старонцы Белсату ў Фэйсбуку.
It's more about the awful things that the normal people would never think can happen in the 21st century. Like people killed in their own house, people trying to look out in the window, shot dead by the headshot, the people dying in apartment and their body is taken into bathroom and stored there for 3 weeks, wrapped in the blanket because you cannot take the body out of the house. Снайперская вінтоўка, імя беларускай добраахвотніцы Марыі Зайцавай гатовая. Да ініцыятывы па збору грошай далучылася вялікая колькасць неабыякавых людзей. Беларуская дыяспара, а таксама украінцы, да беларусы, якія ваююць у складзе збройных сілаў Украіны. Вінтоўку імя Марыі Зайцавай вырабілі ў Нямецчыне. На ёй высечаныя імя Марыі і герб пагоня. Зброю ўрачыста ўручылі аднаму з найлепшых снайпераў украінскага войска. Марыя загінула 16 студзеня на Донбасе. Добраахвотніцаю яна запісалася пасля поўнамаштабнага ўварвання расійскіх агрэсараў ва ўкраіну і пачынала на перадавой як медык. Пазней яна ваявала ў складзе 2-й інтэрнацыянальнай брыгады, а потым папрасіла камандзіра адправіць яе на курсы снайпераў. Калі з'явілася нашая мова, адказаць складана, бо пісьмовыя крыніцы дайшлі да нас толькі ад пэўнага моманту. Аднак людзі і нашыя продкі камунікавалі паміж сабою заўсёды. У праграме «Мова нанова» на YouTube-канале Белсат Лайв вырашылі высветліць, адкуль лічыць пачатак існавання мовы беларусаў. Лінгвісты кажуць, што беларуская мова ўзнікла як сімбіёз гаворак крывічоў, дрыгавічоў і радзімічаў. Калі ж абапірацца менавіта на пісьмовыя помнікі, то многія даследчыкі сыходзяцца на думцы, што варта звярнуць увагу найперш на гандлёвую грамату дамову смаленскага, віцебскага і полацкага княства з Рыгай, готландскай зямлёй і нямецкімі гарадамі, якая датуецца 1229 годам. То бок гэтаму дакументу амаль 800 гадоў. Навукоўцы мяркуюць, што гэта ці не самы стары прыклад, дзе можна знайсці спецыфічныя рысы беларускай гаворкі. Сімвал беларускай прыроды ідзе на экспарт. 3 зуброў з Белавецкай пушчы прадалі ў Расею. Пазалетась жывёлінаў з пушчы прадавалі ў Башкартастан і Кітай. Цяпер у нацыянальным парку засталося 790 зуброў, і ў парку адзначаюць, што гэта, маўляў, нашмат больш за аптымальную колькасць. На YouTube-канале Белсат Ньюс даведаліся, ці падтрымліваюць беларусы продаж белавежскіх зуброў за мяжу. Больш за палову апытаных супраць, бо лічыць гэтых жывёлінаў важную беларускую каштоўнасцю. Прыкладна пароўну беларусаў або вагаецца з адказам, або не супраць продажу жывёлінаў, ды лічыць неабходным кантраляваць іх колькасць. Спадарства. На гэтым у суботнім выданні ставім кропку. Для вас працаваў Вітаўт Сіўчык. Зычу ўсім добрага вечара.